Ці быў Скарына ў Венецыі? Пасля вынаходніцтва кнігадрукавання адбыўся сапраўдны культурны выбух. Друкарні ствараліся сотнямі па ўсім кантыненце. Выдаваліся не толькі царкоўныя кнігі, але і свецкія. Сталі выходзіць лістоўкі, газеты, альманахі, брашуры, трактаты, навукова-тэхнічныя працы, зборнікі сентэнцый, юрыдычная літаратура і нават кухарскія кніжкі. Лідарам усяго гэтага працэсу была тагачасная Венецыянская рэспубліка і яе сталіца Венецыя. У 1512 годзе, калі Скарына знаходзіўся ў Італіі, у Венецыі паводле розных падлікаў працавала ад 70 да 150 друкарняў, а ўсяго ў Італіі тады было ад 500 да 700 друкарняў. Галоўнай асаблівасцю Венецыі часоў Скарыны была яе нацыянальная і рэлігійная талерантнасць. У Венецыі друкавалі кнігі на многіх мовах. У восень 1512 году Скарына здаў экзамен на званне доктара медыцыны ва універсітэце Падуі, якая знаходзілася ўсяго за некалькі дзесяткаў кіламетраў ад Венецыі. У часы Скарыны два гарады звязваў водны канал Брэнта, які існуе ў нашы дні. Дарога на лодцы паміж абодвума гарадамі займала ўсяго пару гадзін. Няма сумневу, што менавіта ў Венецыі справа і лёс беларускага кнігадрукавання былі вырашаныя канчаткова. Там Скарына задумаў пераклад і выданне Бібліі, а таксама іншых карысных для паўсядзённага жыцця кніг. Таму адказ на пытанне, ці быў Скарына ў Венецыі, гучыць так: у той час пабываць у Падуі і не пабываць у Венецыі было немагчыма. Скарына не мог там не быць.